Польская тэлевізія прадстаўляе. Недзе на белым свеце дзіўная ёсць паляна. На кожным кроку ў суквеццях цмок там спявае шторанак. Часам яны журацца альбо весяляцца. Тады можна спаткацца з імі і пагуляцца. А гэта цмокі, Кожны магутны і вельмі высокі. Цмок з галавою ў хмарных аблоках. Бо гэта вельмі любяць цмокі. Вельмі любяць цмокі. Сцэны жыцця цмокаў. Сустрэча. На лясной паляне спрадвеку жылі цмокі. Вось ужо 180 гадоў тут жыве вельмі малады, ды вельмі прыгожы цмок Антоні. Антоні, як і ўсе прыстойныя цмокі, вельмі любіць гуляць у мячык. Нават калі яго няма. Камяні, што выкарыстоўваюцца замест мячыка, перамяшчаюцца досыць хаатычна ці занадта далёка. Ці занадта блізка. Пакуль лёс не падараваў Антонію камень ідэал. Замест таго, каб закідаць мяне кветкамі, ты закідваеш камянямі? Гэта быў кідок цмока. Нарэшце. Другі цмок. Якая сустрэча? Ціха. Колькі будзе 36 на 36? Не ведаю. Правільны адказ. Дык што, пагуляем? Мяне палохаюць цмокі, якія ведаюць, колькі будзе 36 на 36. Такія веды сведчаць пра адсутнасць фантазіі. У мяне фантазіі няма. Я нічога не магу уявіць, калі гэтага не пабачу. А маю музыку? Гэта і ўяўляць не трэба. Яе ж бачна. Мяне клічуць цмок Зігмунта. І я планую стаць тваім сябрам. Хочаш ты таго ці не? А я Антоні. А чаму цмок Зігмунта? Майго бацьку клікалі Зігмунд. Гэта раз. Голас у мяне такі ж моцны, як звон Зігмунта. Гэта два. Ясна? Не. Вельмі добры адказ. Хадзем, нешта пакажу. Ратуйце! Дапамажыце! Матухна, я зусім забыў пра Вінцэнта. Цмокі, наперад! А калі мы пагуляем? Калі вернемся? Ён мяне пакінуў, забыў пра мяне. Вінцук! Вінцусь! Я ўжо тут!
Чыя гэта чужая пыса? Гэта пыса Антонія. Ён будзе нам дапамагаць. Пыса? Не, Антоні. Зараз мы цябе выцягнем з дзіры. Вінцэнт, залазь. Я думаю, гэта будзе нялёгка. Я ўпаду. Падаю. Бачыш, што ты нарабіў? Святая прастата. Хто цяпер нас выцягне? Самі сябе, але наадварот. Што ты надумаў? Зараз пабачыце. Ты быў наверсе, а будзеш унізе. Нагул гэта добры урок. Я нагул? Ціха. Станавіся ля сценкі. Смок Зигмунта? Лезь на яго. А цяпер я. Мы вольныя. Гэй вы! А што з трэцім цмокам? А ты што там яшчэ робіш? Ты мусіў быць з намі наверсе. Я не мусіў, а мушу быць наверсе. А вы мусіце мяне зараз жа адсюль дастаць. Трэ дапамагчы небараку. Зараз нешта прыдумаем. Антоні, асцярожна! Ого! Пускавая установка для цмокаў. Цмок Зигмунта, скачы! Цудоўнае пачуццё. Усе цмокі зноў разам. Аёй, цмок Зигмунта. Цяпер павінна выйсці. Зараз мы цябе вызвалім. Атрымалася! Да сустрэчы на паляне! Вінцэнт, а што цябе зацягнула ў гэтую яму? Музыка цмока Зигмунта. І зламанае сцягно. А хто пасмеў паламаць сцягно такога паважанага цмока? Ведаеш, Антоні, гэта было 680 гадоў таму. Я ляжаў на паляне, так, як цяпер, калі раптам на кані прыскакаў рыцар. Такі малады. Яго клікалі Юрка. Не пытаючы згоды, ён пачаў са мной змагацца. І нарэшце зламаў мне сцягно. Каб я не прыкінуўся мёртвым цмокам, ён бы мяне, мабыць, забіў. У мяне добра гэта выходзіць, праўда? Так, так. Гэта былі часы рыцараў, прынцэс. Вінцэнт, цмок Зигмунта абяцаў, што мы пагуляем у футбол. Што? У футбол? Выдатна! І я брамкар. Пабеглі. Ён, мабыць, чакае на паляне. Ну, нарэшце. Гуляем. Ды ну, утрох. Я думаў пра матч. Ты звар'яцеў? Дзе ты возьмеш 22 цмокі? А суддзя? Можа, я звар'яцеў? Але паслухайце, толькі не грай лысага сабаку, бо мяне гэта нервуе. Цмок стары і малады, любіць спорт сапраўды. Гульні і прыгоды. Гэта ўзнагароды.
І таму ў нас кожны цмок у мяч гуляе круглы год. Мяч, нага, штуршок, гульня. Слалом, дрыблінг, нічыя. Лапа, хвост, свісток ды гол. Тут футбольны рок-н-рол. Лапа, хвост, галоўка, стрэл. Суддзя даць штрафны паспеў. Рука, кіпцюр, наперад скок. Замест мяча ў браме, замест мяча ў браме, замест мяча ў браме, цмок. Калі цмок пачне гуляць, то быццам ён ад радасці іскрыцца, а пакуты і перашкоды не псуюць такой нагоды. І таму ў нас кожны цмок у мяч гуляе круглы год. Мяч, нага, штуршок, гульня. Слалом, дрыбін, нічыя. Лапа, хвост, свісток ды гол. Тут футбольны рок-н-рол. Лапа, хвост, галоўка, стрэл. Суддзя даць штрафны паспеў. Рука, кіпцюр, наперад скок. Замест мяча ў браме, замест мяча ў браме, замест мяча ў браме, цмок. Выдатная карціна. 22 цмокі, раскіданыя па зялёнай траве, як кветкі. І суддзя? Можа, ты ўрэшце вырашыш, ці гуляеш у футбол, ці граеш на саксафоне. Заслона. Жыццё цмокаў — гэта шэраг прыгодаў не толькі для цмокаў. І за імі варта назіраць. Абавязкова глядзіце наступныя часткі, інакш цмокі могуць абразіцца. Так што да пабачэння. Рэжысёр Ірынеуш Чэсны. Сцэнар Анджэй Грабоўскі на падставе кнігі Беаты Крупскай «Сцэны з жыцця цмокаў». Музыка і песні Яцек Скубікоўскі. Пераклад Марыя Луцевіч Напалкова. Чытаў Сымон Віцкі.